У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Радуйтеся завсёды у Пану. Яшчэ раз кажу, радуйтеся, Пан блізка. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем святую імшу ў трэцюю нядзелю Адвенту. Сённяшняя нядзеля таксама называецца Гаудеты, нядзеля радасці. Радасці з таго, што хутка прыйдзе Езус Збавіцель, хутка народзіцца Сын Божы, каб даць нам збаўленне, каб прынесці нам мір і супакой у нашай сем'і, у нашае грамадства. Падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай шпейгер Ядвігі, якую спамінаем у 15-ю гадавіну пасля яе смерці, а таксама выпрошваючы ласку збаўлення для ўсіх памерлых з сем'яў Шпейгер і Эльяшевіч. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу ўсямагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана. Няхай змілуецца над намі Бог усямагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твій чекає свята народження Пана. Дапамажи нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і з хваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Сафонии. «Радуйся, дочка Сиона, трыумфуй, Израиль. Весяліся і радуйся до сяго серця, дочка Єрусалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, король Израиля, пасярод цябе. Ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй. Будзе цешыцца табою весялосці, як у святочны дзень». Гэта Слова Божие. Великий сярод Тебе, святый Израиля, великий сярод Тебе, святый Израиля,
мое збавление, на я Господеюся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим збавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыницей избавления. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное, и обвяшайтеся род народов справы Яго. Нагадывайте, что узнесло имя Ягоное. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод Тебе, святый Израиля. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янів. Брати, радуйтеся заўсёды ў Пану. Я ще раз кажу, радуйтеся. Лагоднасць ваша няхай будзе вядома ўсім людзям. Пан блізка. Ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І спакой Божий, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя ў Хрысце Езусе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, бо понамастил мяне, обвящать добрую новину убогим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час, калі Ян навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі, што мы павінны рабіць. Ён сказаў яму адказ: хто мае дзве вопраткі, няхай дасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі мытнікі хрысціцца і сказалі яму: настаўнік, што мы павінны рабіць? Ён адказаў ім: не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Пыталіся ў яго таксама і жаўнеры, кажучы: а мы што павінны рабіць? Ён адказаў ім: нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольцвайцеся сваёй платаю. Калі ж народ чакаў, і калі ж усе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстус ён адказаў усім: я хрышчу вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалах яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягона ў руцэ ягонай, ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу свіран свой, а мяккіну спаліць агнём непагасным. Шмат чаго іншага прапаведваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу.
Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Дорогие дети, памятаем, что у нас протягивается наше подорожжя у Бетлеем. Хто пам'ятає, куди ми йдемо? До кого ми йдемо? До Ісуса Христа. Ми йдемо до Ісуса Христа. А що там здариться у гэтым Бетлеемі, хто пам'ятає? Народження Ісуса Христоса. Так, будзе народзены Пана Езуса. І вось ужо сёння трэцяя нядзеля Адвента, яна называецца Гаудета. Што азначае радуйцеся? А ведаеце, чаму радуйцеся? Першае, таму што у нас ёсць наш GPS-анёл Габрыэль, і ён нам падказвае, што на нашым падарожжы сёння сустрэліся два чалавекі. Адзін з іх прарок Сафонія, а другі святы Павел. І яны нам кажуць: паглядзіце, ужо 2 тыдні за намі, і ўжо паўдарогі мы прайшлі. А гэта значыць, што колькі нам яшчэ засталося да народзін Пана Езуса? 1 неделя. Ну, не одна, яшчэ больш. 2. Дзве нядзелі, і ўжо мы бачым Езуса Христа народжанага. Таму ён кажа: радуйцеся, бо ўжо паўдарогі кожны з нас прайшоў. Другое, што кожны з нас можа сёння пачуць у Евангеліі, сёння мы сустракаем таксама прарока Яна Хрысціцеля. І людзі задаюць яму пытанне: Ян Хрысціцель, як мы можам стаць святымі? Хто чуў, як можа кожны з нас стаць святым? Слушать маму. Слушаць маму. Яшчэ як можа? Зрабіць доброе дело. Зрабіць добрае дзела. Што яшчэ мы можам зрабіць? Помогать пожилым людям. Што яшчэ? Не делать грехи. Не делать грехи. Что еще? Всегда делать уроки и учиться хорошо. Это тоже правильно. А яшчэ ён кажа, што кожны з нас можа быць святым, калі мы можам дзяліцца з іншым. Вы дзеліцеся з іншымі? Не чую. А чым мы можам дзяліцца з іншымі? Радостью. Радасцю, Настроениями. настроением. Чым яшчэ? Толькі радасцю і настроением? А конфеты мы можем или нет? А вот по адвенту булочку, если кто-то получил, а кто-то не получил, можем делиться или нет? Если напополам. І вось, сёння Ян Хрысціцель кажа: калі хто з вас мае 2 вопраткі, то можа падзяліцца з іншым. Адну заставіць сабе, адну іншаму. Калі хто з вас мае ежу, напрыклад, булачку, а хтосьці не мае, вы можаце зрабіць так: адну палавіну сабе, а адну іншаму, сябру, якой ёсць побач вас. Таксама сёння хочу вам расказаць пэўную гісторыю. Вы любіце гісторыі? Быў такі святы, звалі яго Францішак Салезы. Ён быў біскупам у Жэневе, і была пэўная жанчына, якая вельмі хацела стаць святой, але яна мела праблемы з тым, што была вельмі такая шустрая і не заўважала, як можа пакрыўдзіць іншага чалавека, або не заўважала, як зачыняла моцна дзверы. І вось, аднойчы гэтая жанчына прыбегла да біскупа Францішка і кажа: біскуп Францішак, падкажыце, як магу стаць святой? Вельмі не ведаю, што мне рабіць, але пры гэтым, калі яна ўвайшла, яна моцна ударыла дзвер'ю аб сцены і не заўважыла гэтага. Біскуп Францішак устаў, ціха паглядзеў на яе і сказаў: па-першае, навучыся ціха закрываць дзверы. І так ты моцна можаш атрымаць ласку ад Бога і першы крок да тваёй святасці.
Што гэта значыць для кожнага з нас? Кожны з нас, напэўна, мае нейкія таленты. Хтосьці спявае, хто ўмее спяваць? Руку вверх, хто ўмее спяваць? Хто ўмее танцаваць? Хто мае спартыўныя нейкія здольнасці? Хто бегаць умее? О, шмат далоней, бачу. А хто вучыцца добра? О, усе атлічнікі амаль. Ведаеце, што кожны з нас, напэўна, хацеў бы стаць лепшым у тым, щоб атрымаць першае месца на спаборніцтвах, лучшим отличником быть в классе. Как вы думаете, как так можно сделать? Что нам нужно делать, чтобы стать отличником или лучшим спортсменом? Добиваться. Добиваться, как конкретно? Если учиться, надо хорошо учиться. Хорошо, а если спортсменом? Слушать тренера. Слушать тренера, что еще? Тренироваться. Тренироваться, что еще? Никогда не пропускать тренировки. Никогда не пропускать тренировки, что еще? Выполнять все задания. Выполнять все задания. Пить больше воды. Пить больше воды, да. Менавіта так. Так і ў святасці. Калі хтосьці з нас хоча стаць святым, першае, што ён павінен рабіць, гэта выконваць штодзённыя абавязкі. Кожны з нас, вучань або, напрыклад, бацькі, мае нейкія абавязкі. Або, напрыклад, кожны з вас, як вось сказалі, хтосьці спартсмен, хтосьці любіць вучыцца, хтосьці любіць танцаваць або спяваць. Калі вы будзеце пропускать гэтыя трэніроўкі, не вучыцца, не выконваць домашнія заданні, то вы і не станеце лепшымі вучнямі або не зоймеце першае месца ў гэтых спаборніцтвах, так ці не? Так і ў дарозе да святасці, калі мы не будзем рабіць добрыя ўчынкі, калі не будзем маліцца, не ведаю, не слухаць бацькоў, не выконваць свае абавязкі як вучань або як спартыўны чалавек, то мы і не зробім гэтых здольнасцяў, не здабудзем гэтыя таленты і не станемся святыя. Таму кожнаму з нас жадаю, каб кожны дзень мы рабілі свае абавязкі і дабіліся гэтай святасці. Амэн. А цяпер вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Да Бога, які праз Езуса Христа, оказывая свету свою милосердность, узнесем наши супольные просьбы. Молимся за святый Костел, каб ён обвящал всему свету вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебя просим.
Молимся за наших біскупів, каб Бог допомагав їм во всіх клопотах. Тебе просим. Молимся за наши семьи, каб панаваў у іх Божий спокой и узрастала узаемная любовь. Тебе просим. Молимся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Тебе просим. Молимся об ласцы жыцця вечным валадарстве небесным для памерлай шпегер Ядвігі, якую вспоминаем у 15-ю гадавіну пасля яе смерти, а таксама для усіх памерлых з сем'яў Шпегер и Эльяшевич. Тебе просим. Молимся за нас, собраных на вечеры Пана, каб мы умели дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпенняў у нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Тебе просим. Усемагутны Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди шчыра поверили у Тебе и верно выконвали Твою волю праз Христа Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутный. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а таксама на корысть нам. Дозволь нам, Пане, за данным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется ухаристичная таямница, и дай, каб яна здійснила у нас плен Твоего збавлення, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Вспоминаючи смерти и из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які паснули у надеї на воскрешение, и про усіх, хто у Твою ласку дышаў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, как з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Который есть в небе, святым будь имя Твое. О, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство.
Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варта, как ты вошел.
Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Молимся, просим Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтай нябесна пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, пра заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама пра заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу і апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы. Перажываем трэцюю нядзелю адвенту. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак каралевы ўсіх святых, у аўторак Маці Божай Ліхенскай, у сераду Маці Божай Крамнічнай, у чацвер Маці Божай Кормячай, у пятніцу ў спамогі веравызнаўцаў, у суботу Маці Божай Ласкавай, у нядзелю о 18 гадзіне каралевы мучанікаў. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. Сёння, 12 снежня, перажываем нядзелю радасці, гаўдэты. Гэта свайго роду абвяшчэнне блізкасці збаўцы, што адначасова з'яўляецца запрашэннем да радасці. 13 снежня успамін святой Люцыі, панны і мучаніцы. 14 снежня успамін святога Яна ад Крыжа, святара і доктара касцёла. 15, 17 і 18 снежня, серада, пятніца і субота, квартальныя дні малітвы аб хрысціянскім жыцці сем'яў і іх святасці. Молімся за нашыя сем'і і за тых, хто рыхтуецца стварыць сям'ю. Прыпамінаем, што ў пятніцу, 17 снежня, у нашай парафіі распачнуцца адвентовыя рэкалекцыі і будзе праводзіць ксёндз Павел Безляповіч, пробаш парафіі у Мсцібава. Расклад рэкалекцыі наступны. 17 снежня ў пятніцу у 6:30 рараты, пасля святой імшы у 9, 16 і 18:30 з навукай.
реколекційної. 18 снежня у суботу святої імші у 6:30, 9, 16 і 18:30, так само святої імші з навукою реколекційної. У суботу, 18 снежня, так само у нашай парафіі будзе дзень споведзі. Таму, калі ласка, скарыстайцеся з магчымасці, каб падрыхтаваць наše сэрцы да святого Божага нараджэння, каб з чыстым сэрцам сапраўды радавацца гэтым вялікім святам. Не адкладаем споведь на апошнія дні. Ёсць дзень споведзі, калі ласка, скарыстайцеся з гэтага дню. Тым больш, што гэта субота, выходны дзень. У нядзелю, апошні дзень рэкалекцыі, расклад набажэнстваў нядзельнай святай імшы, як у нядзелю. Таксама ў нядзелю ахвяры, якія будзем збіраць падчас кожнай святой імшы, будуць прызначаны на дапамогу парафіі Мсцівава, дзе працуе ксёндз Павел. Таму просім аб ахвярнасці і падтрымцы. Таксама, хто не удзельнічае ў святых імшах онлайн, святые імшы рэкалекцыйныя з навукай вечарам 17, 18, 19 будуць вечарам у 18:30. У закрысціі можна набыць калядныя свечкі ад Карытас Гродзенскай дыяцэзіі. Сабраныя сродкі ад продажу свечак будуць прызначаны на дапамогу сацыяльна неабароненым дзецям, якія знаходзяцца ў патрэбе. Дзякуем усім тым, хто кожны год далучаецца да гэтай дабрачыннай акцыі і заахвочваем набываць калядныя свечкі. Дзякуем за актыўны ўдзел у душпастарскай акцыі «Дары радасць на каляды». У касцёле ёсць вызначанае месца тут каля алтара Маці Божай Острабрамскай, дзе можна скласці прадукты харчавання, розныя рэчы, патрэбныя для жыцця, якія будуць перададзены для патрабуючых, пераважна гэта шматдзетныя сем'і. Шчыра запрашаем да ўдзелу ў гэтай добрай і шляхетнай справе. У закрысці можна набыць вігілійныя аплаткі, таксама календары на новы 2022 год, святочныя паштоўкі і таксама іншыя прыгожыя рэчы пры выхадзе з касцёла. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай добры Бог узнагародзіць вашу шчодрасць і дабрыню. А цяпер адбудзецца благаслаўленне жанчын, якія чакаюць патомства, нараджэння свайго дзіцяці. Таму, калі ласка, падыдзіце бліжэй алтара, калі ёсць такія тут у касцёле. Бліжэй, не бойцеся. Молімся разам аб Божым благаслаўленні для маці, каб яны з вераю і надзеяй чакалі часу нараджэння і ў супрацоўніцтве з Божай любоўю ўжо цяпер атулялі мацярынскай апекай дзіця, якое носяць у сваім улонні. Молімся. Пане Божа, стварыцелю чалавечага роду, Твой сын праз дзеянне і моц Духа Святога пажадаў нарадзіцца з Паннай Марыі, каб адкупіць і збавіць людзей. Пане, благаславі гэтых слугаў Тваіх і прымі іх малітвы, якія яны ў пакоры ўзносяць да Цябе, просячы аб здароўі для дзіцяці, якое павінна нарадзіцца. Дапамажы, каб іх роды былі шчаслівыя, учыні, каб народжанае дзіця, атрымаўшы ласку Хросту, ва ўсім захоўвала Тваю святую волю і дасягнула вечнае шчасце праз Хрыста, Пана нашага. На тыдзень працы, абавязкаў і вучобы з веры прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Напоминаю еще, что кто из деток хочет делать поделочку на Рождество, приходим на 17:00 в класс туда, хорошо? Карточки на улице, да.